Я прачытала ўсё, што трэба, але жыццё як было дзіўным, так і засталося. Веды – гэта добра. А давай цяпер паспрабуем пачуць тут і цяпер. Кодавая фраза «Ромашка цвіце». Вы не разумееце? Разумею. Ваша таямніца без спецый. Хочаце гарбаты перад дэбрыфінгам? У мяне ўсё выдатна. Я бачу, ты добра рыхтуешся да карнавалаў. Але тут можна быць і без масак. Я проста прыйшла пацвердзіць, што я нармальная. Нармальнасць – гэта супярэчлівы камплімент. Давайце пагутарым пра вас. Гіпатэтычна, калі чалавек 5 гадоў глядзіць коцікаў у TikTok замест тэрапіі? Гіпатэтычна мы ўжо пачалі. Практычна запрашаю на сеанс.